Эканоміка вобласці дэманструе станоўчы рост, аднак ёсць і праблемныя пытанні, у большасці звязаныя са стварэннем новых працоўных месцаў з узроўнем заробку. У Мінаблвыканкаме сёння абмеркавалі вынікі сацыяльна-эканамічнага развіцця цэнтральных рэгіёнаў за першае паўгоддзе. У плюсе прадпрыемствы галіны прамысловасці, транспарту і гандлю. Пэўныя поспехі бачны ў экспарце, рабоце раёнаў па прыцягненні прамых замежных інвестыцый. Дарэчы, скарацілася і колькасць стратных прадпрыемстваў у сельскай гаспадарцы, сферах будаўніцтва і прамысловасці.